25 кастрычніка ў горадзе над Нёманам стартавала спартакіяда па цяжкай атлетыцы з удзелам юнакоў і дзяўчат 2009 года нараджэння і маладзей. Юныя атлеты і прадстаўнікі раёнаў, дзе культывуюць гэтую дысцыпліну, маюць намер устанавіць новыя рэкорды. Па словах спецыялістаў, маладое пакаленне спартсменаў працягвае слаўныя цяжкаатлетычныя традыцыі і годна прадстаўляе рэгіён на спаборніцтвах рознага ўзроўню. На іх ускладаюцца вялікія надзеі. Да слова, зорак цяжкай атлетыкі выхоўваюць у дзіцяча-юнацкіх спартыўных школах вобласці, у тым ліку і ў Карэльскім раёне. Результаты у нас тоже хорошие, есть чем даже и похвалиться, есть свои даже мастера спорта международного класса, чемпионы Европы у нас также есть. Вот. Ну и что самое для нас очень знатное такое событие было, это открытие нового зала в Карельщах. Для нас это очень огромный плюс, вот. Свободное место, где, надеемся, будут еще новые победители. Для них, я считаю, воспитывает характер, вот это самое главное, что те такие сильные. Ну, а нам, мы также с ними воспитываем силу воли свою.